Вучні 4 класа Ляхавіцкай сярэдняй школы Іванаўскага района далучаюцца да рэспубліканскага праекта «Кожная пятніца роднае сваё». Родная мова, батькова мова, самая мне родная, самая пригожая, милая, цудоўная. Трэба мову паважаць, бараніць яе, каб ніхто не мог зламаць слова беларускае. Забываю все тебе, мовочка родимая, ты одна в моем житті, вера ты адзіная. Радзіма, мова, маці, як прыемна гэта чуць. Я гатова ўсё аддаць ім, каб аддаць і не звярнуць. Так жыві ж ты вечна, мовочка родимая, самая мне родная, самая мне милая. Сёння мы праверым, як у нашай школе ведаюць беларускую мову. Перакладзі 3 словы на беларускую мову і атрымаеш цукерку. Учебник, подручник, утро, раница, учитель, наставник. Трымай цукерку. Дякую. Карандаш, Алова, родина, Радзіма, тетрадь, Щиток. Трымайце цукерку. Дякую. Калі ласка. черника, страницы, обида, крылья, одуванчик, дмуховец. Трымай цукерку. Дякую. Учительская. Дети, давайте допоможем. Перакласти нам слово «учительское». Кто ведае? Наставница. Наставницкая. Правильно, Даша. Грязь. Грязь, дети, кто ведае? Слово «грязь». Бруд, дети. Давайте разом скажем. Бруд. Журнал. Хто ведае, як слово «журнал» перакладаецца на беларускую мову? Вы маленькія, але ўжо павінны ведаць. Як перакладаецца журнал? Часопіс. Давайте разом скажем. Часопіс. Трымайце цукерку. Ой, дзякуй вялікі. Движение. Рух, Неделя. тидень, Диван. канапа. Трымай цукерку. Дякую. Калі ласка. Пылесос. Пылосос. Брюки. Штаны. Каблук. Абцас. Трымайце цукерку. Дякуй. Калі ласка. Ковер. Диван. Тряпка. Ануча. Карандаш. Оловок. Трымай цукерку. Дякую. Калі ласка. Перакладзі 3 словы на беларускую мову і атрымаеш цукерку. Ежевика. Ожин. Колокольчик. Звоночек. Забор. Плот. Трымай цукерку. Дякую. Калі ласка. Давайте размовлять на белорусской мове. Ты душа Беларуси.